Знайшлі гаспадароў. 30 удзельнікаў змагаліся за права стаць новымі ўладальнікамі аб'ектаў нерухомасці падчас электронных таргоў. У выніку камітэта «Гомель-Абламаёмасць» прадаў 4 лоты ў абласным цэнтры. Агульная сума здзелак перавысіла 115 тысяч рублёў. Так, будынкі былых музычных школ, размешчаных па вуліцы Войкава, выставляліся на гандаль усяго за 4,5 базавых велічынь. На іх прэтэндавалі 16 удзельнікаў. Таргі па адной са школ працягваліся больш за 3,5 гадзіны. На гэтых жа таргах тры удзельнікі змагаліся за будынак па 8-м завулку Ільіча. Пачатковы кошт аб'екта складаў адну базавую велічыню, а ў выніку таргоў кошт вырас у 163 разы.